Я пока не нашел ту белорусскую идею, с которой я был бы совместим. Сфармуляваць яе и пропановать. Нужно еще и так угадать ее, так ее построить, чтобы она была совместима с Александром Григорьевичем Лукашенко. Идея повинна захопить громадство. Громадство уже захоплено. То есть нужно так, чтобы этой идеей захопился лично Александр Григорьевич. Я лепш ведаю беларускую мову, я лепшы беларус. Все равно должно быть место для какого-нибудь белоруса со знаком качества. Так а что мне с себе починать? Я ж ничего там это не вырашаю. Со своим легко, а с чужим вот надо будет долго его уговаривать. Беларусы часам бывае с чужими простей, чем со своими. Интеграция – это и есть национальная идея России и Беларуси. Гэта як вирус, так, з яким организм мусить змагаться. Александр Григорьевич в окружении роботов, и это белорусскомовные роботы. Это черговая новая серия «Зорных войнов». Ідея X на Єврорадіо. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі праграма «Ідэя X». Мы з маім суаўтарам і сувядоўцам Максімам Гаруновым і з дапамогай нашых гасцей працягваем шукаць ці вызначаць нацыянальную ідэю Беларусі. Наш сённяшні госць, дэпутат Палаты прадстаўнікоў, старшыня таварыства беларускай мовы Алена Анісім. Спадарня Алена, добрый день. Добрый день. Я ведаю, что у вашым пакоі, у вашым кабінеце у Палаце прадстаўнікоў вісіць на сцяне такі плакат з цытатай кіраўніка Беларусі Александра Лукашэнкі, дзе ён выказваўся у абарону беларускай мовы, ці пра тое, што... Пра тое, што мова з'яўляецца важным чыннікам беларускай нацыі. А вот зараз мы послухаем яшчэ одну цытату Александра Лукашэнкі, і мне просто цікава ваше меркаванне, ці гэту цытату вы павесілі з другого боку на іншай сцяне вашего кабинета. Кай ласка. Мы живем, как живем, без этой идеи. А хотелось бы. Но ее нет. Ее нет. И я абсолютно убежден, выдумать ее невозможно. Нас к этому должна подвести сама жизнь. Само развитие нашей страны. Ну, як вы зразумелі, наконт нацыянальнай ідэі Александр Григорьевич выказваўся. Так вот, няма ідэі, на яго думку, цытату гэту павесіце ў сябе? Ну, я не хотела павешаць гэтую цытату не таму, што там я з ёй не згодная, ці яшчэ што-небудзь. Я лічу, што сфармуляваць нацыянальную ідэю мусіць палітычная эліта краіны, якая адчувае сваю адказнасць за лёс Беларусі і здольная такія ідэі фармуляваць і ажыццяўляць іх. А вы сябе прылічваеце да нацыянальнай эліты Беларусі? Ну, гэта няхай робяць палітолагі там і ўсе астатнія. Ну ладно, нам-то по сакрэце скажыце. Ніякіх сакрэтаў няма. Я просто лічу сябе адказным грамадзянінам Рэспублікі Беларусі. Я хачу ўнесці свой той унёсак у тое, каб Беларусь развівалася як цывілізаваная, дэмакратычная, прававая дзяржава, каб яна займела сваё належнае месца у гурце і еўрапейскіх краін, і ўсіх астатніх краінаў свету. Вот вы можете сфармуляваць нацыянальную ідэю Беларусі, ну ці хаця б падказаць, дзе яе можна пашукаць? Ну, я магу просто, як і ўсе астатнія, прайсціся па той гісторыі нашай краіны, нашага народа, і паглядзець, якім чынам, хто і як спрабаваў фармуляваць. Можа быць, не называючы гэта нацыянальнай ідэі, але фармулюючы тыя жаданні, тыя памкненні, якімі жылі людзі, чым яны цікавіліся. І мы можам яшчэ абагуліць тыя, скажам, напрацоўкі, бо іх ужо шмат кніг напісана пра нацыянальную ідэю, у прыватнасці Леаніда Лыча. Ёсць выказванні розных і культуролагаў, у тым ліку нашай паважанай спадарыні Юліі Чарняўскай, і таму, як кажуць, і філосафаў нашых розных многа, і літаратараў. Мы ўсюды можам знайсці зерне нацыянальнай ідэі, тыя, можа быць, недзе аксіяматычныя рэчы, недзе нейкія трансфармаваныя ідэі, але мы можам знайсці падказку менавіта у нашай культуры. Правильно ли я понял? В Беларуси белорусских идей шмат. Их много. Они кругом есть. И, в общем, их есть философские, поэтические, и высказанные философами, поэтами, литераторами. Тогда можно ли интерпретировать фразу уважаемого Александра Егоровича так?
я пока не нашел ту белорусскую идею, с которой я был бы совместим, с которой мы бы ужились вместе. Вот их тут много, но я как на них смотрю и понимаю, что, в общем, если я вот эту белорусскую идею признаю в качестве белорусской идеи, то мне придется, ну, вот как-то вот перестать быть президентом Беларуси, стать, допустим, прем'єр-міністром Беларуси. Ну, на самой справе я згодна з вами у тым, што, напэўна, так можна трансфармаваць, што Александр Григорович Лукашенко сярод тых прапанаваных ідэяў, якіх вельмі многа, не знайшоў для сябе прымальную. Ну, значыць, трэба, як кажуць, пэўнай частцы грамадства, зацікаўленай менавіта ў нацыянальнай ідэі, сфармуляваць яе и пропановать. То есть, правильно я понял, люди, которые сейчас занимаются, придумывают белорусскую идею, вернее, не придумывают, а подыскивают слова для нее, мелодию, образы, они должны понять, нужно не только угадать белорусскую идею, нужно еще и так угадать ее, так ее построить, чтобы она была совместима с Александром Григорьевичем Лукашенко. Ну, вот если какой-нибудь сейчас поэт, философ, литератор, музыкант, ну, вот человек творческий, найдет какую-нибудь такую формулу, в которой Александр Григорьевич будет подразумеваться. Александр Григорьевич даст большую пресс-конференцию о том, что ну наконец-то нашлась правильная белорусская идея, и теперь-то Беларусь расцветет по-настоящему. Ну, вось я б все ж таки разглядала гэта трошечки пад іншым пунктам погляду. Справа ўсё ў тым, што найперш ідэя павінна захапіць грамадства. Ну, смотрите, из того, что вы сказали, извините, перебиваю. В общем, из того, что вы сказали, получается, что громадство уже захоплено. То есть нужно так, чтобы этой идеей захопился лично Александр Григорович. Я все ж таки зыходжу з таго і настойваю на тым, што грамадства мае большае права, так, чым там хтось яшчэ. А лідар, калі ён прэтэндуе на ролю лідара, то ён мусіць прыслухоўвацца менавіта да грамадства і адчуваць. Так, у прынцыпе, яно ва ўсіх, у большасці краіны адбываецца. А тое, што датычыцца беларускай нацыянальнай ідэі, то ў розныя часы яна фармулявалася па-рознаму. Напрыклад, Скарына сваё бачанне национальной идеи. А вы не знаете, у Францишка Скорына Александр Григорович подразумевался? Ну, там есть какое-то место, которое можно было... Ну, я не ведаю, чему вы сейчас сводите только до одной фигуры. Мне это просто... Мы сейчас рассуждаем по поводу вот фразы Александра Григорьевича. Вот. То есть вот как вы думаете, вот у кого есть? У Францишка Скорыны, может быть, у Янки Купалы? Есть ва всіх. Просто питання у тим, що може включати у себе білоруська національна ідея, каб яна стала близькою кожному громадянину, так, умовно кажучи, так, і каб яна реалізувалася. Тому що можна, по-перше, сформулювати ідею, але не працювати на її. Її просто закинуть і все. Так вось, калі мы так паглядзім па ўсёй гісторыі Беларусі і выказваннях выдатных асобаў, постацяў беларускіх, так, то самае такое, што ўсіх яднае, гэта любоў да радзімы, выказаная яшчэ Францішкам Скарынам. Гэта тое, што важнасць, каштоўнасць мовы, гэта тое, што выказваў Францішак Багушевіч. Якуб Колас – гэта глыба, чалавек, які глядзеў з пазіцыі звычайнага чалавека, і ў яго новай зямлі выказана такое: займець зямлю, прыдбаць свой кут, каб з панскіх выпутацца пут. А далей Купала, які выказаў у сваім гімне людзьмі звацца. І вось, калі б мы, напрыклад, такім чынам маглі паглядзець на гэта ўсё, то і маглі бы сфармуляваць беларускую нацыянальную ідэю, хаця бы на гэтых вось тезисах. В общем, то, что я понял из вашего ответа, можете отвечать на это, можете не отвечать, вот как бы я понял. Обычная национальная идея, она описывается, ну, она примерно такая. Вот есть наша страна, наша, родима. А на этой родиме есть наши люди, вот наш народ. Да, белорусы. Вот. И это как бы стандартная такая штука. И, и таких вот картинок страна, и в которой населяют белорусы, которые друг другу братья и сестры, и, в общем, родные, это как бы такая общая для всей Восточной Европы. То есть такая же самая картинка будет в Эстонии, в Латвии, там, в Литве, Финляндии. В чем специфика Белоруссии? Должна быть родима, должны быть белорусы,
И должен быть один белорус со знаком качества. Ну, то есть, как бы один самый настоящий белорус – это Александр Григорович. И вот, вот такая специфика белорусской национальной идеи. То есть нужно учесть еще фигуру, вот если использовать латынь, белоруса примус, да, или если использовать Ницше, сверхбелоруса. Или... Ну, бачыце, вы падгледзелі нейкую такую рысу, да, ментальную, якая часам губіць у беларусаў нейкія справы. Гэта жаданне пазіцыянаваць сябе як чалавека нейкага такога звыш. Гэта не ў дачыненні да канкрэтных асобаў, але вельмі часта сярод беларусаў ёсць такое: я лепш ведаю беларускую мову, я лепшы беларус. Я там больш працую на беларускую ідэю, я лепшы беларус. Я там яшчэ штосьці раблю такое вось. Ну, то есть это уже не обязательно про Александра Григорьевича, даже если не про него, все равно должно быть место для какого-нибудь белоруса со знаком качества, для главного белоруса, Ну, я для кажу, самого белорусского белоруса в Беларуси. Вы падгледзелі той якраз такі тую рэч, якая часам шкодзіць для того, каб Беларусь сапраўды стала вось такой еўрапейскай, дэмакратычнай, суверэннай краінай, якая будзе і сама сябе паважаць, і яе будуць паважаць. Ну, можа, для таго вот мы Максіма і запрасілі, каб ён мог падгледзець тое, на што, можа быць, мы тут, жывучы, не асабліва звяртаем увагу. Тым не менш, вот завяршаючы тэму Лукашэнкі, кажуць, не ведаю, наколькі праўда, но сцвярджаюць, што ён вельмі адчувае сваіх выбаршчыкаў, людзей, і кажа тое, што у іх у галаве, там, можа быць, у нейкім там у спінным мозгі, там, ці яшчэ што-небудзь. Калі ў дадзеным выпадку ён кажа, што ў нас няма нацыянальнай ідэі, ці не азначае это, што ён неяк так злавіў адчуванне і разуменне большасці беларусаў, якія таксама вот лічаць, што ў нас няма нацыянальнай ідэі. Ну, Зміцер, вы закранаеце тут трошки шырэйшае пытанне, чым пытанне нацыянальнай ідэі насамрэч. Вы закранаеце пытанне нашай агульнай палітычна-сацыяльнай, палітычна-эканамічнай сітуацыі у Беларусі. І яе, як кажуць, сённяшні стан, ён многім абумоўлены рознымі знешнімі фактарамі. У прыватнасці тымі падзеямі, якія адбываюцца ў краіне 2014 года. І трэба прызнаць, што у нас на сённяшні дзень грамадства не маналітнае, у тым ліку і ў дзяржаўных органах улады. Частка людзей прымае, значыць, развіццё Беларусі і адказвае за развіццё Беларусі менавіта як незалежнай краіны, з усёй адказнасцю за яе лёс і далейшай перспектывы. Частка людзей адкрыта варожа ставіцца да, скажам, развіцця Беларусі менавіта як незалежнай самастойнай краіны, маючы, напэўна, ў перспектыве нейкія там свае выгодныя рэчы. Вось, і частка ставіцца, скажам, індыферэнтна, яны проста хочуць жыць сёння, тут і зараз, і жыць, не замарочваючыся ні на ідэі нацыянальнай, ні яшчэ на што-небудзь, цалкам пакладаючыся на ўладу. Таму, значыць, як любы лідар, вось, любы лідар любой партыі, любой грамадскай арганізацыі, ён прадукуе ідэі, але з іншага боку ён мусіць азірацца на людзей, з якімі ён працуе, падтрымліваюць яго гэтыя ідэі ці не падтрымліваюць. Таму вось у дадзеным выпадку, напэўна, Александр Григорович імкнецца трымаць руку на пульсе і разумець, калі ён гэтую ідэю падтрымлівае, значыць, ён павінен быць упэўнены, што больш 50% па меншай меры будзе ісці за гэтай ідэяй. Калі б Лукашенко заўтра загаварыў па-беларуску, то ўсе чыноўнікі цягам бы 1-2 дзён таксама перайшлі на беларускую мову. І тут, калі б, скажем, улада у асобе Лукашэнкі ці кіраўнікоў яго адміністрацыі ухвалілі нейкую прапанаваную нацыянальную ідэю, то беларусы, як законапаслухмяныя людзі, прынялі б і казалі: о, і ў нас свая ідэя ёсць. Ну, на самай справе ёсць такі момант, так, і я не выключаю таго, што Александр Григорович загаворыць па-беларуску аднойчы.
і тым самым дасць сігнал усім, але я думаю, што тут важна яшчэ і свабода дзеянняў і чыноўнікаў, бо яны ўсе людзі з патрыятычным мысленнем, многія з іх ва ўсялякім разе, і ім нішто не замінае на сваіх працоўных месцах карыстацца беларускай мовай. Не абавязкова там іх штурхаць. Што час ад часу мы на мясцовым узроўні і бачым. Ну, я не ведаю. Вот я, дарэчы, праглядаю такі пералік нацыянальных ідэй, якія ў свой час у розныя гады запрапанавалі афіцыйныя асобы, пачынаючы ад Рубінова Анатолія, які быў першым намеснікам кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта, там былога выкладчыка Александра Лукашэнкі ў Магілёўскім педінстытуце, Якова Трышчанка, там Олег Слука, Крыштапович, намеснік кіраўніка інфармацыйна-аналітычнага цэнтра. І ўсе іх вот ідэі, вот вы сказалі, што большасць з іх вот за незалежнасць і гэтак далей, все іх ідэі, вот я знайшоў адзін сказ, які вот характарызуе ўсе іх прапановы нацыянальнай ідэі. Інтэграцыя – это і есть нацыянальная ідзея Расіі і Беларусі. Ну, не ведаю. Інтэграцыя як нацыянальная ідэя, гэта гучыць неяк так крышку для мяне дзіўнавата. Насамрэч, любая краіна, як мы ўжо пра гэта гаварылі, любая еўрапейская краіна ішла да сваёй, як, напрыклад, мы можам прывесці Фінляндыю, да, праз менавіта нацыянальную ідэю. Можа быць, яна і не выказаная была, але все вось гэтыя рэчы, якія мы прагаворвалі, і пра асобную краіну, пра незалежнасць сваёй краіны, і пра сваю нацыянальную мову, і пра, скажем так, пра развіццё, пра правы сваіх грамадзян яшчэ. Я б сказала вось так. Вось гэтыя складнікі ва ўсіх краінах, ва ўсіх паспяховых краінах гэтыя складнікі былі натуральнымі у нацыянальнай ідэі. Есть такая книжка, я уже про нее говорил, автор Алена Маркова, это Карлов университет, книга называется «Шлях до советской нации», где она описывает ход белорусизации в Беларуси в 20-е, второй половине 30-х годов. И там она упоминает следующий факт. В общем, белорусы, обычные белорусы, вот, они были не против перейти на белорусский язык. Ну, вот. А главное, кто сопротивлялся, чиновники. Люди, которые занимаются, вот, обслуживают большой документооборот. То есть, в общем, юристы, люди, которые в больнице оформляют документы. Вот для них переход... Депутаты. Да, депутаты и так далее. То есть, на самом деле, чиновники, это не их патриотизм, в общем, он до тех пор, вот, если говорить о Маркове, до тех пор, пока не нужно менять вот, привычки и переходить на новый вариант бюрократической процедуры. И не можем ли мы сказать, вот, опираясь на, вот, отсылаясь к этой фразе Александра Григорьевича, что Александр Григорьевич смотрит на белорусскую идею, он знает, что простые белорусы за белорусскую идею. Он ждет, когда в белорусскую идею поверят белорусские бюрократы. Вот. И как только белорусский бюрократ охотно заговорит на белорусском языке, а еще важнее, как только белорусский бюрократ легко и непринужденно начнет заполнять документы на белорусском языке и справки все на белорусском языке будет выдавать, тогда и Александр Григорьевич заговорит. Тэхнічны прагрэс, які зараз электронна дазваляе афармляць усё, ён можа паспрыяць у гэтым сэнсе. То есть просто всех бюрократов уволят? Не. Они просто научатся користаться электронными перекладчиками. Я правильно понял. Бюрократов всех уволят, а вместо бюрократов, которым тяжело переходить с русского на белорусский, будет обычный белорусскомовный какой-нибудь... Робот. Да не робот. Штучный интеллект. Приложение в гаджете, и оно будет работать на белорусском языке. И тогда Александр Егорович, то есть, грубо говоря, от расцвета белорусской идеи нас отделяет просто несколько технический прогресс. Пара шагов. Увлічваючи тое, што мы IT-краіна зараз, вот, да. недоўга засталося чакаць. Галоўнае ўмець карыстацца гэтым. І гэта ідэя ўвасабляць у жыццё. Таму што калі казаць пра чыноўнікаў, то трэба казаць увогуле пра чалавечы фактар. Давайте ўзгадаем нядаўняе мінулае, калі Михаил Сергеевич Горбачёв задумаў перастройку. Да.
Тады усе казалі, што ну трэба ж пачынаць з сябе, а людзі, якія унізе, так скажем, не эліта, казалі, так а што мне з сябе пачынаць? Я ж нічога там это не вырашаю, я і так увесь белы, хорошы, пушысты. Значит, вы там уверсе, раз вы там даруляваліся да таго, што трэба змяняцца, вы там і змяняйцеся. І тое самае адбываецца і у нас тут. Калі трэба пачынаць з сябе, чалавек пачынае супраціўляцца. Так вось у дадзеным выпадку мы можам казаць, што можна аблегчыць, мінімізаваць гэтыя усе уласныя патогі, скарыстаўшыся тымі напрацоўкамі, якія ёсць. То есть самый вероятный образ у Белоруссии будущего – это Александр Егорович Лукашенко. То есть берем 2042 год, да, значит, Александр Егорович… Не, ну ён мне пообещал особисто, что до такого часу не будет президентом. Ну, надеюсь, он все-таки не сдержит это обещание и дальше будет управлять Беларусью, не очень хорошо получается. В общем, вот будет Александр Егорович, 2042 год, Александр Егорович президент, потом референдум пройдет, он президент, а его окружают не вот эти вот страшные чиновники, которые вот сопротивляются белорусизации, а роботы. Да, то есть Александр Егорович в окружении роботов, и это белорусскомовные роботы. Это черговая новая серия «Зорных войнов». Да. Вот. И эти белорусскомовные роботы, они сделают возможным свободный белорусский язык по всей Белоруссии для всех белорусов. Ну, можна вашу ідэю гэта скарыстаць для напісання нейкага сцэнара, такого фільма. Курэйчыку прапануем. Это тое, чаго не хапае. Ну, у да. нас белорусскомовная продукта. Да, главное, чтобы еще и белорусский ОМОН заменили на роботов, вот таких-нибудь, таких очень вежливых. И тогда совсем будет замечательная країна. Ну, бачите, мы с вами зараз тут намалюем IT-країну у нашем разумении и баченні. Да, але я вернуся до рэчаіснасці. Вы, спадарня Алена, сказали, что вот ёсць нейкія свае пэўныя, ну, скажем так, нацыянальныя ідэі, якія выказаныя ў працах як літаратараў, пісьменнікаў, так і філосафаў беларускіх і гэтак далей. У кожнага свая, маўляў, выбірай любую. А вот вам асабіста якая бліжэй? Вот вы маглі б выказаць, вот я жыву ў адпаведнасці з такой нацыянальнай ідэяй. Я, в принципе, все гэтыя акценты сказала. Жыць у сваёй краіне, любіць яе, працаваць на яе штодня, карыстацца беларускай мовай, і каб Беларусь самастойна прымала рашэнні і самастойна выбудоўвала сваю палітыку. І пры гэтым, каб грамадзяне Рэспублікі Беларусь, падкрэсліваю, грамадзяне Рэспублікі Беларусь адчувалі сябе у прававой такой забеспеченности обороне. То есть, каб им было тут комфортно. Да здравствуют роботы. Роботы будут делать жизнь белорусов комфортнее. Тую нацыянальную ідэю, якая вам блізкая, в адпаведнасці з якой вы жывіце, данесці да большасці беларусаў. Вот мне просто вот як журналісту патлумачце, як я павінен гэта вот людям данесці. Вот рэдактар у нас любіць казаць, пішы так, каб было зразумела нават самому глупаму рэдактару. Вот як мне вот так вот напісаць? Ну, ведаеце, ёсць, як кажуць, розныя выразы там. Адзін з іх працуй пільна, і тут будзе вільна, маючы на ўвазе, што ўсё будзе ў парадку. Таму як працаваць на ідэю, ну, яна павінна быць все ж таки, канешне, сфармуляваная, прапанаваная усім. Напэўна, нейкае галасаванне Хорошо, зрабіць, да, а вот если так, вот і далей вы встретили незнакомого человека вот на улице, и как вы опознаете, белорус он или не белорус? А навошта? Ну вот, хорошо, давайте тогда по-другому. Я вас, вось, напрыклад, успрыняла як беларуса, абсолютно не пытаючыся, так. Ага. Ёсць же такая вот маркер, по яким можно познать. Подыходишь и говоришь, кого любишь? Люблю Беларусь. Ага. То взаимно. Не, вот идете вы по улице, видите человека, как-то вот в душе, вот белорус. Вот представим себе, что вы уехали, не знаю, в Лондон, идете по Лондону, а там просто Вавилон. Так. Эфиопы, там так. Конголезцы, китайцы, там румыны, кто угодно, много. И тут вы замечаете в толпе лицо, и просто сердце наполняется медом, вереском, малиной, и, в общем, ну, коли это будет песняры начинают играть. Кіраўнік згуртавання беларусаў Великобритании Микола Пачкаев, то, конечно, я его вот познаю. Чтоб неизвестный. Вот смотрите, какое белорусское лицо, наверняка он белорус. Вот что в нем должно быть? Вот.
Я так неяк не гляджу на людзей, разумееце, з пункту гледжання этнічнай ці нацыянальнай Ну, прыналежнасці. не этнічны і нацыянальны, а вот Якое свой. які прыемны твар. Вот дакладна по надпісу на майке Беларусь бачу, што это беларус. Ну, канешне, калі ён будзе нейкім чынам абазначаны, скажем, на галаве там бел-чырвона белая стужка ці на грудзях, Тады это соколовое будзе. тады можна будзе казаць. А у прынцыпе, як бы я так не гляджу на людзей. Прабачце. То есть- Я гляжу просто на людей. Для мяне важны чалавек і Не, ну так неправильно. Люди делятся на своих и на чужих. Вот я смотрю на людей, я всегда понимаю, вот чужой он или свой. Свой в том смысле, что к нему можно сразу подойти и денег одолжить, и он тебе даст, или не даст денег. Вот со своим легко, а с чужим вот, надо будет долго его уговаривать. Вот, ведаеце, беларусу часам бывае з чужымі прасцей, чым са сваімі. У сэнсе пазычэння грошай. какие хитрые. Ну, ты сам виноват, я одразу про гроши заговорил. Ну, так тут же... Ну, блин, ну, вот хорошо, давайте по-белорусски. Вот я смотрю на человека и понимаю, что у него можно одолжить там, мешок бульбы на весной. Вот. Нет, ты ведаешь, бульба это так само валюта, так что тут тяжко. Спадарыня Алена, калі вот, скажем, той же самый Глобус сказал свою нацыянальную ідэю двумя словамі «барані сваё», я ў яго спытаўся, бараніць сваё абавязкова, дакладней, пад якім сцягам гэта павінна быць, гэтая нацыянальная ідэя, і на якой мове? Вот выказаная вамі ідэя, яна залежыць ад таго, вот, сцяг і мова. Яна падразумевае і бел-чырвона-белы сцяг, і беларускую мову ва ўсіх сферах грамадскага жыцця, але не абмяжоўвацца, скажем, толькі беларуская мова і больш нічога. Сёння мы разумеем, што для таго, каб развівацца, і нават гэта разумелі яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя, калі у нас у краіне было некалькі дзяржаўных моў ці афіцыйных, як іх там прынята. Таму на сённяшні дзень абмяжоўвацца толькі беларускай мовы, казаць, што ніякія іншыя не, а толькі на беларускай, канешне, не. І, напрыклад, мы сёння, ажыццяўляючы ідэю універсітэта з беларускай мовай навучання, мы ставім, канешне, мова навучання беларускай, але яна падразумевае і наяўнасць іншых еўрапейскіх моў, англійскай, нямецкай, французскай, польскай, іх прысутнасць у інтэлектуальнай прасторы. Ці трэба нам на сённяшні дзень фармуляваць нейкім чынам гэтую нацыянальную ідэю і даносіць яе людзям? Ці, можа быць, як вы сапраўды кажаце, ідэй шмат, і хай кожны сам выбірае сваю? А я думаю, што напярэдадні вось парламенцкіх і прэзідэнцкіх выбараў, я думаю, што хтосьці з палітычных суб'ектаў якраз такі скарыстаецца магчымасцю сфармуляваць нацыянальную ідэю, прапанаваць яе у якасці такой сваёй праграмы. Колькі выбараў ужо было, чаму да гэтага часу не сфармулявалі? А гэта пытанне не да мяне, а да тых палітычных суб'ектаў, якія ішлі на выбары без нацыянальнай ідэі. Вось няхай заклапоцяцца. А вот давайте прыгадаем папярэднія парламенцкія выбары і кандыдата ў дэпутаты парламента Алена Анісім. У яе перадвыбарным слогане была закладзеная нацыянальная ідэя? Пра нацыянальную ідэю не казала, пра пашырэнне беларускай мовы, канешне. Так, гэта моя місія. Тым не менш, вот вы узгадалі Украіну, і мы ўжо таксама гаварылі пра тое, што вот Максім прыгадаў, і сапраўды мае таксама сябры у Киеве тым же самым расказваюць, што, скажем, да 2014 года у Киеве на 3 рускамоўных быў толькі адзін украінамоўны чалавек. На вуліцы, па крайней меры, так можна было сустрэць. Пасля пачатку канфлікта, пасля Крыма, пасля Донбаса, значна сітуацыя змянілася. Кардынальна. Зараз практычна ўсё, а вот пішуць зараз сябры, што усе крамы ў Киеве выключна на украінскай мове. Людзей шмат. Вот нейкія такія цяжкія, складаныя, пагрозлівыя моманты, яны спрыяюць, калі ўжо не нараджэнню, то ўмацаванню нацыянальнай ідэі ці людзей вакол нацыянальнай ідэі? Безумоўна, гэта як вірус, так, з якім арганізм мусіць змагацца.
і калі такі вірус трапляе ў грамадства, грамадства рэагуе на яго тым, што яно выпрацоўвае, супраціўляецца гэтаму і такім чынам выпрацоўвае імунітэт на будучае супраць такіх вірусаў. Ну, это по прынцыпе, што калі кажуць, што, скажем, вайна на Донбасе з украінцаў зрабіла нацыю нарэшце. Вот атрымліваецца так, што можа быць беларусам зараз трэба нейкі такі вот, ну не скажу вайна, але вот нешта такое, што прымусіць іх нарэшце стаць сапраўднай нацыяй. Я думаю, што беларусы дастаткова перажылі войнаў. Іншая справа, што як хто рэагуе на такія выклікі. У некага прачынаецца большая смеласць, так, разуменне таго, што адступаць няма куды, што ўжо хопіць адсыпацца і сядзець у бульбе, пора выходзіць і, як сказаў глобус, бараніць сваё, так? А для некага, напэўна, гэта яшчэ большы сполах, это яшчэ большае жаданне кудысьці закапацца. Дык вось я думаю, што калі у беларусаў пераважае мысленне крытычнае, дастаткова, скажем, прагматычнае, то можна знайсці і зусім не рэвалюцыйны і не военный шлях вырашэння праблем. Дастаткова проста сабрацца адказным людзям, сесці за стол перамоваў, як грамадзянская супольнасць, органы ўлады, і выпрацаваць агульнапрымальную нацыянальную ідэю як шлях вырашэння проблем. По-моему, у белорусов, в отличие от украинцев, более страшная программа в отношении России. А украинцы считают, что нужно браться за оружие, еще что-нибудь. А белорусская программа, не нужно браться ни за какое оружие, нужно по-партизански сидеть в лесу, все равно оно куда-нибудь само уйдет и сгинет. То есть, в общем, белорусская программа национального вот движения, да, она не подозревает борьбы, потому что, а что с ним вот, воевать сегодня, если через 10 лет оно само исчезнет. Вот. Это такой долгосрочный прогноз на то, что Россия рано или поздно откажется от своих этих имперских или у нее не будет сил на реализацию своих этих имперских программ, она все равно уйдет и оставит нас в покое. То есть здесь, скорее всего, то, что ты вот говорил, чем в разница от украинцев. Украинцы уверены, что нужно вот воевать, а белорусы не надо ни с кем воевать, нужно подождать. Вот подождем, посидим в бульбе, и оно же в самом деле отходит само. Да, у белорусов появилась держава не потому, что они воевали, они просто сидели в бульбе. Не, пробачьте, не тому, а тому, что они приняли решение державе быть. Ну вот никто это решение не оспаривал, вот что важно. То есть Россия, ну как бы там, она просто отошла, и все. Ну, але ведаеце, вот все ж таки я гляжу, Алена Анисим вот прытрымліваецца такой позиции, что не будем брать наскоком, а яно само вот вырашыцца. Калі, скажем, той же Глобус адразу ўзяў прапанаваў, нават Чарняўская крыху павагаўшыся прапанавала, Дашкевич Зміцер таксама сказаў просто «Беларусь трохкроп'е». То Алена Анисим прапанавала, а давайте зберем конференцию, круглый стол, поговорим, обмяркуем, резолюцию вынесем. Ну, не зусім так. Я просто до таго, што у краіне, у нашай, калі ўжо абвешчаны дыялог, і ён вядзецца, то ён павінен весціся у тым ліку і па пытанні нацыянальнай ідэі. Ведаеце, гледзячы пра тое, як наша, да прыкладу, апазіцыя дамаўляецца наконт адзінага кандыдата на прэзідэнцкія выбары, мне цяжка ўявіць сабе, што да нечага дамовяцца ў выніку. Я не губляю веры, аптымізму. Зрэшты, апазіцыя сёння адна, зараз прыходзяць многія новыя, маладыя людзі, якія, скажам, маюць сваё ўжо уяўленне пра тое, як павінна працаваць апазіцыя. Таму я думаю, што эвалюцыйным шляхам мы все-таки прыйдзем. Ведаеце, все ж таки, вот я так, вы кажаце, напэўна, цяжка нейкі слоган такі ўзяць і так, сказаць. Не хочацца ж паўтарацца. Але слухаючы вас, я, ў прынцыпе, пазначыў для сябе краіна, ну, альбо радзіма, сям'я, мова, дабрабыт. І, канешне, правы. І правы. Канешне. Без іх нікуды. Ну, за правы і за абавязкі. Алена Анисим, гэта была праграма «Ідэя X». Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук. Глядзіце і слухайце Еўрарадыё. «Ідэя X» на Еўрарадыё.